6 азёраў фонду запасу и 3 арендованные водоемы Витебской области сёлета пополнились новыми жыхарамі. Шчупак, карп, карась и белый амур, агульная вага рыб новоселаў каля 5,5 тонн. Поселятся яны ў водоемах Витебскага, Полацкага, Лепельскага, Гарадоцкага, Аршанскага и Чашніцкага районаў. Зарыбленне праводзілася за кошт членскіх узносаў рыбаловаў-аматараў Беларускага таварыства паляўнічых рыбаловаў. За працэсам зарыблення ў Лепельскім районе паназіраў Віктор Праліч. Зарыбленне возера Святого под Лепелем стало сапраўднай падзеяй для мясцовых школьнікаў. Такога відовішчнага урока біялогіі ў іх яшчэ не было. Вадаём невялікі, яго плошча каля 11 гектараў. Аматараў пасядзець з вудай тут шмат, а каб рыбацкае шчасце ім усміхалася часцей, у возера запусцілі новых насельнікаў. Апошні раз возера Святое зарыблялі каля 20 год таму. Сёння гэта возера папоўнілася не толькі карпам, але шчупаком. Цэнтнер карпа і 40 кілаграмаў шчупака. Рыбапасадачны матэрыял закупілі ў Мінскай вобласці. Узрост рыбы каля 2 гадоў. Доехала она без потерь, 100% приживаемость, поэтому все хорошо. Она доживет до весны и порадует рыбаков. Шчупак і карп адны з самых хуткарослых рыб, да таго ж і самыя папулярныя ў аматараў павудзіць. Зарыбленне азёраў зробіць адпачынак на іх не толькі прыемным, а і карысным. Озера, которые мы зарабляем, это только фонд запаса. Это проходит длительный период, это и опрос жителей, это опрос рыбаков. Потом ученые делают биологическое обоснование данного озера, и из расчетов зарыбления потом мы уже зарабляем данные озера. Несмотря на то, что у нас 1800 озер в Витебской области, и только 80 из них арендованы, а остальные относятся к фонду запасу, поэтому нам есть еще над чем работать. Новымі жыхарамі папоўнілася і возера Чарнова на Гарадоччыне. У вадаём запусцілі 1,5 тоны шчупака і каля 2 тонн карпа. У канцы лістапада запланавана зарыбленне Дняпра чырвонакніжнай стэрлядзю ў тандэме са шчупаком. Віктор Праліч і Станіслав Дудзін. Навіны Лепель.